Усім прывітання, з вами по-ранейшаму змейстер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэта абмеркаванне з нашай чарговай госцяй у нязвыклым фармаце. Па-першае, таму што мы ў двух, а звычайна мы ў трох ладзім гэтыя нашыя сустрэчы. Па-другое, звычайна наша госця, яна ў студыі, але гэтым разам яна у нас па зуме, з таму што паміж намі Акіян, ну так сталася. Тым не менш, я рада вітаць юрыстку, сузаснавальніцу дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганну Маціеўскую у нас у эфіры. Прывітанне, Ганна. Вітанкі. Ганна, давайте пачнем с тэмы выгнання, вывозу людзей, вызваленых з-за кратаў за межы Беларусі. Зараз там шмат спрэчак ідзе, як гэты працэс усё ж таки называць. Кацярына Дэйкала настойвае на тым, што гэта ўсё ж таки, калі з міжнароднага такога пункту гледжання браць, гэта дэпартацыя, прычым прымусовая дэпартацыя, а калі ўсё ж таки браць нацыянальнае заканадаўства, то гэта так называць нельга і гэтак далей. У той жа час лукашэнкаўскія прапагандысты так гэта ўсё тлумачаць ці описываюць. Как можно догадаться, именно таких непримиримых выдают по запросу из страны, то есть выдворяют, но тоже не всех, а только тех, кто выгоден белорусской власти за границей. Так вот, рассказывая на понятном усім языку, пропагандист Лазуткин. Я не буду зараз спрабаваць вызначыцца, хаця тэрміналогія можа быць у пэўных момантах яна і важная, як гэта правільна назваць, але можа яно важная там у нейкіх такіх сур'ёзных дыскусіях, юрыдычных паперах, зваротах у міжнародныя інстанцыі. Для мяне ўсё ж таки больш важна вось сам гэты працэс, калі людзей, грамадзян краіны сілком садзяць у аўтобус з мешкамі на галаве, вывозяць і на мяжу і типа давайте валіце з краіны, вы тут не патрэбныя, грамадзянамі, якое яны з'яўляюцца. Вот наколькі, вот як это выглядае з пункту гледжання законнасці ўвогуле? Ну, перадусім, вельмі класна, што Кацярына Дэйкала пра гэта напісала. Я акурат не пагаджаюся з тым, што неважна, хто гэтыя тэрміны прымяняе. Я думаю, што гэта нават з пункту гледжання адвакатавання беларускай справы вельмі важна, каб менавіта ўжываць тыя тэрміны, якія адпаведныя перадусім у міжнародным поле, і я пагаджаюся з тым, што дэпартацыя гэта найлепшы тэрмін. Можна ўжываць таксама прымусовая дэпартацыя, але ў рымскім статуце прынамсі ёсць слова дэпартацыя. У нейкім сэнсе можа нават гэта масляная прымусовая дэпартацыя, так ведаеце, бо дэпартацыя сама па сабе яна ўжо мае гэты складнік менавіта прымусовасці. Але гэта можа неяк нават з пункту гледжання адвакатавання дзесьці падкрэсліваць вось гэты нечалавечы менавіта спосаб вось гэтага вывазу людзей. Я не фанат, напрыклад, паняцця экспатрыацыя, таму што ўсё ж такі экспатрыацыя на закладвае факт таго, што чалавек пазбаўлены грамадзянства адначасова. І ўсё ж такі, і тут ёсць, канешне, аспект такі даволі цікавы, які тычыцца прынамсі некаторых з палітвязняў, менавіта тое, што іх пазбаўляюць пашпарту. І беларускія рэаліі, і калі мы кажам замежнікам, канешне, шмат для іх пазбаўлення пашпарту гэта ж не пазбаўленне грамадзянства, і гэта мае сэнс. Але, канешне, тут ёсць, прынамсі, можа, тэарэтычна гэта не зусім карэктна, але калі паглядзець у углу практыкі, то зразумела, што атрымаць пашпарт немагчыма па-за межамі. Таксама ёсць пытанне, наколькі проста атрымаць сведчыцтва на вяртанне, і ці будзе яно выдадзена таксама гэтым людзям, якія выехалі. Ну, для гэтага трэба звяртацца ў беларускую амбасаду за межамі, там у Літве, там ці Польшы, там ці яшчэ. Мы пакуль не пратэсцім, то не ведаем, так? Але перадусім гэта тое, што мяне хвалюе. Мы нават з нашай сяброўкай Варыя Колесавай-Гудзілінай, якая заўжды прысутнічае на нашых эфірах, ёй таксама прывітанне, абмяркоўвалі таксама пытанне, якое тычыцца менавіта
статуса гэтых людзей. І вельмі хвалюе тое, што гэтыя людзі не маюць на руках ніякіх папераў, якія пацверджваюць тое, што іх срок пакарання ўжо адбыты, так, пры памілаванні, так, і ёсць у тэорыі такая верагоднасць, што калі гэтыя людзі нават звярнуліся б за спраўкай аб вяртанні, так, і вярнуліся да Беларусі, то іх проста працягнуўся бы іх тэрмін пакарання, таму што іх няма ніякага доказу з гэтага пункту гледжання, што тычыцца менавіта іх памілавання, так, бо гэта не публічныя дакументы. Дарэчы, Ганна, выбачай, што перабіваю, два моманта. Першы, вот Мікола Дзядок рассказываў, што то есть вот дакументаў ніякіх, пашпарту яму не вярнулі, пашпарт забралі, не далі ніякую там, скажем, там дакумента аб памілаванні, дакумента аб адбыцці пакарання, як ён называецца. Адзіны дакумент, які далі с там муса там ці адкуль на літоўскай мяжы для літоўскіх памежнікаў, дзе было напісана, што вось гэты чалавек, ён сапраўды Мікола Дзядок, і ўсё. То есть больш ніякіх там дакументаў, пасведчанняў няма, з аднаго боку. З другого боку, калі вось ты кажаш, што адсутнасць гэтых дакументаў ну как бы стварае пагрозу працягу пакарання, так это сказать. То есть, умоўна кажучы, Статкевич зараз трапляе менавіта под гэту сітуацыю, калі у цябе няма ніякіх дакументаў на руках, а ты застаўся ў Беларусі, ну то как бы ніхто тебе типа і не вызваляў. Чым дакажаш? Тут можа прыклад Статкевіча трэба асобна таксама пракаментаваць, таму што вось якраз такі выпадак, бо ёсць яшчэ таксама такі тэрмін, так званы насильственного перемещения, так, які таксама выкарыстоўваецца, а нават часам блытаецца ў перамешку з дэпартацыі. Вось тут добра таксама пра гэта ж пісала таксама Касярына, наконт таго, што ўсё ж такі ёсць розніца паміж насильственным перемещением, бо гэта ў межах краіны. А дэпартацыя гэта па-за межамі краіны. То бок якраз такі прыклад Міколы Статкевіча, ён з пункту гледжання тэарэтычнага, як гэта разглядаць з юрыдычнай перспектывы, гэта насильственное перемещение. І адпаведныя працэдуры, звязаныя з насильственным перемещением, яны могуць быць таксама адпаведна прынятыя да Міколы Статкевіча. І я толькі, можа, дадам да папярэдняга пункту, асабіста я не пагаджаюся з поінтам таго, што калі няма ў нацыянальным заканадаўстве магчымасці дэпартаваць сваіх грамадзян, то гэта не дэпартацыя, і мы павінны глядзець на нацыянальнае заканадаўства. Но калі б так нацыянальнае заканадаўства показала бы, ну то гэта было б буквально парушэнне норм міжнароднага права. Так, ніякае нацыянальнае заканадаўства не можа гэтага прапісаць, бо гэта быў бы проста міжнародны скандал, што можна дэпартаваць сваіх грамадзян. Таму гэта для мяне сістэмна, гэта не аргумент. Ну і тое, што кажа вось Мікола, ну гэта так, гэта па сутнасці ну людзі не маюць ніякага пацверджання свайго статусу. Так? Вось нават з пункту гледжання, ведаеце, вось нават далейшага жыцця. Ну гэта добра, што людзі знаходзяцца ў Літве, якая разумее беларускі кантэкст, што яна разумее, што з гэтымі людзьмі адбываецца, але нават для далейшага іх знаходжання. Так? Калі б гэта была не Літва, а нейкая іншая краіна, у якой няма усталяваных інструментаў для беларусаў, якая не разумее таго, што калі чалавека вось так вось вывезлі, умоўна кажучы, што гэта не пазначае, што яму нічога не пагражае далей. Бо, давайте казаць шчыра, некаторыя еўрапейскія чыноўнікі нават глядзяць на сітуацыю палітвязняў, мяркуючы, што ну вы же адбылі срок пакарання, што вам яшчэ можа пагражаць у Беларусі, так? Нават калі людзей выпускаюць ужо, калі яны адбылі свой срок. І гэта, з адной старонкі, добра, што людзі трапляюць у краіну, у якой ёсць разуменне беларускага кантэксту, але з пункту гледжання ўсіх працэдур, усіх, ведаеце, нейкіх усталяваных механізмаў, права, як яно прадугледжана для такіх сітуацый, нічога не спаўняецца. Але адзіная рэч, якая вось цікавая, якраз такі вяртаючыся да размовы з маёй калежанкай Марыяй, то што ўсё ж такі бачна, што вось пра прапагандыстаў мы таксама сёння казалі. Цікава, што ўсё ж такі дзесьці глядзяць канферэнцыю. Я, шчыра кажучы, так крышачку скептычна з пункту гледжання фармату канферэнцыі, але гэта толькі маё меркаванне.
але глядзяць таму што Сергей Ціхановскі распавядаў, не толькі ён, пры першым такім масавым вывазе так людзей у выніку як бы высілкаў амерыканскай дыпламацыі, ён распавядаў, што людзей вывазілі проста абсалютна негуманна у мяшках на галавах і так далей, а ўсё ж такі у гэтым вывазе людзей, дэпартацыі людзей, ужо гэтых метадаў сілавікі не выкарыстоўвалі і нават казалі, вы ж там кажыце, што мы вас так, умоўна кажучы, цывілізавана вывозім, толькі не глядзіце, калі ласка, па старанах, так, каб не было зразумела, якой трасай людзі едуць. То бок, па сутнасці, прапагандысты, што бы ні казалі, яны таксама глядзяць на канферэнцыю. І з гэтага пункту гледжання, мне здаецца, важна казаць на ўсіх міжнародных пляцоўках. Я таксама пра гэта раблю, будучы таксама за акіянам, пра тое, як гэта адбываецца для таго, каб гэтыя умовы былі ўсё ж такі лепшымі. Бо тут ёсць менавіта добрая частка таго, што зрабіў Мікола Статкевіч, нягледзячы на тое, што ўсе вельмі перажываюць за яго лёс. Ён, па сутнасці, паказаў, вельмі так балюча паказаў, што нельга людзей пазбаўляць іх волі, іх выбару, і ў яго ўчынку гэты поінт выбару, ён вельмі так даносліва, ён так вельмі зрабіў гэта такім чынам, што пра гэта кажуць ва ўсім свеце. Ганна, я хотел бы тут просто ёсць каментары ці пытанні, зараз я працытую, тому что в прынцыпе далі загаловак про тое, что пасля вось гэтага вызвалення, про якое мы кажам, 52 чалавек, з якіх 38 былі беларускія палітвязні, было яшчэ одно так званае памілаванне да дня так званага народнага адзінства. 25 чалавек памілавана, і людзей хвалюе. Калі ласка, хто на волі, пытается Валентинка. Лариса Денисова. Сколько пустой болтовни, а фамилии освобожденных уже вторые сутки не называют. И тут хотелось бы просто нагадать нашим глядачам, что есть два трека такого вызвалення. Один паводле перамоваў с Вашингтоном, які заканчивается, ці працягваецца там беларуска-літоўскай мяжой і дэпартацыяй людзей з краіны, і другі вось гэта унутранае памілаванне, нібыта гуманітарны трэк Лукашэнкі, калі людзі выходзяць па памілаванні з-за кратаў, але застаюцца за мяжой. Але гэта не першае такое памілаванне. Ужо, калі не памыляюся, каля 300 чалавек да гэтага найперш у 24 годзе былі памілаваны такім чынам, і мы да гэтага часу не ведаем прозвішчы тых вось 300 чалавек, таму што рэжым адмыслова сам не называе прозвішчы гэтых людзей, дакументаў актаў аб памілаванні мы не бачым, яны не публікуюцца, а людзей і іх сваякоў, вызваленых іх сваякоў застрашваюць так, каб яны нідзе не кантактавалі, не гаварылі, не акцэнтавалі ўвагу на гэтым, што інфармацыі няма. Вось два такіх трэка атрымліваецца ў нас. Так, па сутнасці, і мы бачым, што гэты трэк амерыканскай дыпламаты, ён сапраўды працуе даволі, ён набірае абароты, калі можна так сказаць, і нават дзесьці ён хіба што больш дынамічны, ніж гэты трэк так званага памілавання указам прэзідэнта, таму як бы тут сапраўды гэта две розныя сітуацыі, прынамсі, але гэта таксама, ведаеце, Зміцер, нельга казаць, што можа, калі гэта указ Лукашенка, то людзі маюць права выбара застацца ў краіне. Яны з пункту гледжання тэорыі маюць. Але мы дакладна ведаем, што жыццё ў краіне, яно такое, што яно таксама вельмі часта іх вымушае з пункту гледжання абставін, фактычных абставін, з якіх знаходзяцца людзі, яны знаходзяцца ў гэтых спісах тэрарыстаў, яны не могуць адчыніць банкаўскі рахунак, яны проста базава не могуць як бы наладзіць сваё жыццё, яны заўсёды пад прыцэлам, яны ходзяць на гэтыя размовы ў КДБ і так далей. Мы ведаем гэтыя сведчанні ад Да, безумоўна, і пра гэта нават пытанняў няма. Адзінае, дарэчы, вот калі мы дазнаемся прозвішчы тых, хто выйшаў вось па гэтым умоўным гуманітарным памілаванні, гэта ў тым выпадку, калі яны эвакуююцца з Беларусі, і тут уже за мяжой яны тады ўжо кажуць, мы тады пра іх даведваемся.
Альбо праваабаронцы маюць гэтай інфармацыі, бо блізкія альбо самі былыя палізняволеныя з імі кантактуюцца. Так, калі няма гэтага кантакту, у нас фізычна няма магчымасці даведацца аб гэтым, таму што гэтыя спісы для нас недасяжныя, будучы тут за мяжой. Вось, таму я б таксама вельмі хацела б ведаць аб тым, хто выйшаў, але пакуль гэтая інфармацыя для нас недасяжна, на жаль. Але Ганна, давай звернемся да актуальнай сітуацыі, калі ўсё ж таки людзі вымушаны, дэпартаваныя, яны апынуліся на волі, але не ў роднай краіне, за мяжой, і тут мы сутыкнуліся з вельмі важнай праблемай. Што далей? Як гэтым людзям дапамагчы? Ці ёсць такія магчымасці? Зараз да цябе, найперш пытанне, як ўсё ж таки прадстаўніцы, сузаснавальніцы фонда дабрачыннай ініцыятывы «Партызанка». Я, наколькі разумею, ўсё ж таки, гэта словы былі Лявончыка, які сказаў, што я адказны за Польшчу, і мы тут больш у Польшчы дапамагаем, што калі прывязуць сюды, мы тут будзем людзей браць пад сваю апеку. С аднаго боку, не гучыць дзіўна, з другого боку, я разумею, што ёсць пэўная юрысдыкцыя, можа быть, не маюць права дзейнічаць, там, скажем, нейкія ініцыятывы зарэгістраваныя ў Польшчы на тэрыторыі Літвы, умоўна кажучы. Але гэта нюансы. Наколькі апынуліся гатовыя, не гатовыя гуманітарныя дабрачынныя ініцыятывы да прыняцця вось такіх людзей, да палізняволеных? Я, можа, адкажу так, калі да канца года, умоўна кажучы, здарыцца так, што большасць з гэтых людзей, а я маю надзею, што ўсе яны выйдуць на волю, і нейкім чынам акажацца так, што будзе падаўжэнне гэтай практыкі, яны ўсе будуць на тэрыторыі, нейкім чынам на тэрыторыі развязу, я ўпэўнена, што таго, што ёсць сёння, не хопіць. І напэўна, ніводная на сённяшні момант арганізацыя, ці ёсць яна флагманская, не флагманская, не пацягне гэтага аб'ёму, бо гэта проста фізычна немагчыма. І з аднаго боку, вось мы перадусім маем, што маем. Тут можна шукаць там вінаватых, невінаватых. Не, чакай, можна я пераб'ю? Адразу зараз прыйдуць каментатары і скажуць: 5 гадоў вы зараблялі на горы палітвязняў, маецца на ўвазе пад структур там дэмсілаў, там офісы, кабінеты, і працягваючы гуманітарнымі дабрачыннымі ініцыятывамі, там байсолам, байхелпам, партызанкай, там дысідэнт бай, там краіна для жыцця, скажуць: дзе вы былі 5 год? Чаму вы не рыхтаваліся да гэта? Дзе падушка бяспекі? На што патрачаныя былі грошы? Мільярды тыя, якія выдаткавала ЗША і Еўрасаюз? Але гэта, ведаеце, гэта крытыка, яна часткова справядлівая. Перадусім, канешне, гэтае пытанне трэба задаць тым, хто адказны за гэта. Я не палітык, так, я не адказваю, я не брала на сабе адказнасці, каб менавіта гэты напрамак развіваць. Мы ў межах нашай арганізацыі займаемся тым, чым можам, і мы, прынамсі, грантаў не бярэм. У нас было, я заўжды казала про тое, што у нас было на нашу дзейнасць было 2 міні-гранта ад байсолу. Менавіта гэта ўсё, што мы мелі за ўсю нашу дзейнасць. Вось. І нас фінансуюць беларусы з падаткаў, менавіта і таксама з донатаў. Але гэта справядлівае пытанне. Мне здаецца, што з нейкай перспектывы наша арганізацыя аказаліся ў такім трохі шокавым сітуацыі, бо мне здаецца, што ніхто што дзесьці людзі сапраўды не лічылі на тое, што будзе вось гэты масавы вываз. Таму што вельмі адрозніваецца, вось я, напрыклад, назіраю над сітуацыяй, будучы ў эміграцыі з 20-го года, бо я тут жыла да таго, як пачаліся масавыя пратэсты ў Беларусі ў жніўні 20-го года і раней, так? І я назіраю над тым, якія памеры гэтай дапамогі, і адначасова мушу канстатаваць, што патрэбы беларусаў, якія з'язджалі ў 20-м годзе, уцякаючы ад рэжыму, і патрэбы палітзняволеных, гэта зусім розныя патрэбы. То бок, умоўна кажучы, высілкі, якія патрэбны на аднаго палітзняволенага, гэта прыкладна высілкі, якія патрэбны 10 на 10, а парой 15 іншых уцекачоў, а можа і 20. Бо зусім розная патрэба дапамогі, зусім розная сітуацыя, у якім чалавек, ці ён здольны, ці не здольны самастойна рабіць свае справы, так? Вось мы нават ведаем, што нават былыя палітзняволеныя, якія вось толькі якіх
якіх вывезлі, так, яны нават не ведаюць, дзе ў міграцыі літоўскай звярнуцца па дакументы, так, і хтосьці з імі павінен пайсці. То бок тое, што, напрыклад, мая арганізацыя, мы не ходзім за ручку і не дапамагаем, мы проста вучым людзей, як ім самастойна рабіць свае рэчы. Але ў выпадку быловага палізняволенага гэта немагчыма. То бок розніца, яна ў разы большая нават з пункту гледжання накладаў працы, якія патрэбны на аднаго чалавека. Гэта першае. Другое, гэта таксама пытанне таго, што гэта зусім іншы маральны абавязак. Вось ведаеце, Зміцер, я вам скажу, што мы як бы з перспектывы арганізацыі мы можам сказаць, ведаеце, у нас няма рэсурсаў кожнага вадзіць за ручку, так? Вось вам інструкцыя, мы гатовы адказаць на вашыя пытанні, але ножкамі, умоўна кажучы, трэба самім топаць да міграцыі, так? Чалавеку, канешне, магчыма, было б больш зручней, каб хтосьці з ім паехаў, альбо хтосьці за яго запоўніў анкету і так далей. Але ў нас абмежаваныя рэсурсы, і мы працуем і лічым, што гэта, прынамсі, дастатковая дапамога, каб чалавек мог вырашыць свае пытанні, так? Але як гэта сказаць палізняволенаму? А ў арганізацыі няма рэсурсаў. Вось у нас канкрэтна няма грантаў, напрыклад, на дапамогу палізняволеным. Тым не менш, мы стараемся ў гэтай усёй сітуацыі дапамагаць таксама іншым ініцыятывам. І мой поінт у тым, што цяпер вось якраз такі, там, неважна, там, у каго якая юрысдыкцыя, цытуючы калегу сектара, так, цяпер вельмі важна аб'ядноўваць высілкі, бо мы знаходзімся ў тым поінце, у якім мы знаходзімся. Не была зроблена праца, значыць, не была адпаведна ў дастатковым памеры, ці праз недастатковасць грошаў, ці пра недастатковасць людзей і так далей, там, валантэраў, выгаранне і так далей. Вось, мне здаецца, на сённяшні момант гэта ўсё абсалютна ўжо не важна. Мы маем факт, што ёсць людзі, якім трэба дапамагаць, і трэба, умоўна кажучы, на сённяшні момант перадусім сфокусавацца не на тым, хто бо у нас, напрыклад, мы удзельнічалі таксама ў такой рабочай сустрэчы, якой я лічу, што яна вельмі патрэбна. Гэта была ініцыятыва АПК і ОСТ. І нават былі такія моманты, там, хто лепш дапамагае, хто горш дапамагае. Мой поінт у тым, што калі выйдуць усе, нам усім не хопіць рук, грошай, усіх, каб дапамагаць гэтым людзям. І гэта супер несправядліва ў тым сэнсе, што, ведаеце, Зміцер, была большая дапамога людзям, большыя рэсурсы ў 2020 годзе, калі людзі як бы з пункту гледжання сістэмы патрабавалі менш. А цяпер выходзяць палізняволеныя, і ў нас менш рук, у нас бачна, як у сектара, так, у нас менш рук, у нас менш грошай, у нас менш людзей, якія яшчэ маюць як бы сілы, энергію, каб дапамагаць палізняволеным. Тым не менш, мяне вельмі ўзрадавала цифра, якую я пабачыла на зборы ў Байсоле. Я думаю, што гэта вельмі добра паказвае, што беларусы ўсё ж такі салідарныя, ўсё ж такі не запамяталі пра тое, што не запамяталі пра палізняволеных. Але мушу канстатаваць, што, на жаль, калі мы падзелім гэтую квоту нават умоўна прыкладна на ўсіх палізняволеных, так, то яе не будзе дастаткова, каб закрыць патрэбы аднаго чалавека. То бок гэтай дапамогі павінна быць нашмат больш, і гэта была тая дапамога, якая была нават інстытуцыянальная, калі людзі з'язджалі ў 2020 годзе. На жаль, у нас вось такая несправядлівая сітуацыя. Вось, гэта так у скруце. Але, Ганна, бачыцца табе як юрыстцы, як адвакатцы з аднаго боку, з другого боку, ўсё ж такі як чалавеку, які завязаны на вот гэтую дабрачынную гуманітарную дапамогу, якім чынам гэта вырашыць пытанне? Не могуць, атрымліваецца, калі, як нагадаў сёння у нас у эфіры Павел Усаў, 2 гады таму Вадзім Пракоп'еў выходзіў з ініцыятывай, каб пад кожнага палізняволенага ўжо загадзя там у банках ствараць нейкія рахункі, каб на іх там назапашваліся нейкія сродкі, і калі чалавек выйдзе, альбо там патрэба будзе сям'і дапамога, можна было з гэтых рахункаў грошы забіраць. Не паслухаліся, не верылі, што да такога дойдзе там ці яшчэ што-небудзь. Гэтага няма. Няма. Што рабіць сёння? Папраўлю, я ведаю, і гэта такая ўнутраная сітуацыя, але без дэталяў ведаю, што з пункту гледжання некаторых калег сектара, але я маю на ўвазе проста беларускага сектара, то
ёсць тыя прадстаўніцтвы, я маю на ўвазе профільныя, якія пра гэта падумалі. То бок так справядлівасці радзі, проста каб мне зразумелы гэты поінт, і я лічу, што ён меў месца быць, ён быў абсалютна рацыянальны. Я думаю, дзесьці па-польскі гэта называецца недашацавалі таго, што сапраўды гэта будзе такая масавы выхад. З другога боку, мы таксама казалі, з 22-го году людзі выходзяць, трэба рыхтавацца, але неяк, ведаеце, памер уцікачоў versus памер проста бежанцаў, ён быў дзесьці непрапарцыйны. Я думаю, што дзесьці гэта можа дзесьці разленівіла так сектар у тым сэнсе, што хіба што не будзе такога масавага наплыву, і альбо прынамсі, ведаеце, калі з'язджае адзін чалавек, праз тыдзень яшчэ адзін, праз тыдзень яшчэ другі, гэта прасцей. А калі у цябе раптам з'яўляецца, умоўна кажучы, 50 чалавек, гэта зусім іншы, нават арганізацыйна. Калі хтосьці працаваў у арганізацыі хаця б мерапрыемстве, ён разумее, што гэта зусім іншы стандарт і зусім іншая метадалогія працы ў такіх выпадках, больш крызісных. Я разумею, але зараз вот прыйдуць людзі, яны прыходзілі і казалі: чакайце, я ведаю, што партызанка да гэтай структуры адносінаў не мае. Ну, давай паглыбляцца не будзем з тых ці іншых пытанняў, але да міжнароднага гуманітарнага фонда дачынення не мае. Але фонд ёсць. Вот патлумач мне, як чалавек, які разбіраецца ў працы гэтага сектара, і там кажуць, там жа у нас ляжаць некалькі мільёнаў. Так якія праблемы? Вышлі вот гэтыя там 38 чалавек, якім трэба забяспечыць першасныя патрэбы. Вот у вас гэтыя мільёны. Возьміце іх, дайце на гэтую справу. Ну, перадусім, я думаю, што гэтае пытанне трэба задаваць тым, хто прадстаўляе гэты фонд. Але другасна, я таксама хацела б разумець, які механізм размеркавання, таму што дакументы гэтай інстытуцыі, яны недаступны ў пабліку. Я таму і сказаў, што партызанка не мае дачынення да гэтага фонду, але ты проста ведаеш, як працуе гэты сектар, то тваё бачанне. Так, але я толькі, можа, дадам тут, што з пункту гледжання патрэбаў проста палізняволі, нават калі мы проста арытметычна падзелім сумы, і калі я добра разумею з таго, што з пабліку таксама аналізую, што сума гэтага фонду, яна неяк там у разы не змянілася, а час ідзе. І калі мы падзелім гэтыя сумы на патрэбы палізняволеных, так, ёсць, конечно, асобныя праграмы, якія тычацца і там умоўна псіхалагічнай дапамогі, іншай дапамогі, якая як бы пакрываецца з іншых рэсурсаў, але тым не менш, калі мы паглядзім нават на звыклыя кошты жыцця, то гэтага памеру недастаткова. З маёй працы з палізняволенымі, маёй арганізацыі, якая працуе з палізняволенымі, выглядае, што першыя паўгады гэта мінімум на тое, каб чалавек увогуле неяк прыйшоў сябе. Я ўж не кажу пра тое, што гэтыя людзі часам нават калі б мелі сілы, то не маюць адпаведнай працы на тое, каб сіл і права працы на тое, каб працаваць у замежжы, так? То бок, прынамсі, першыя паўгады жыцця гэтых людзей павінны быць неяк забяспечаны. І калі мы простай арытметыкай падзелім гэтыя менавіта 2 мільёны, але таксама трэба разумець, што яны ж не папаўняюцца. Калі б гэта заўжды лежалі гэтыя 2 мільёны ў гэтым фондзе, было б прасцей, але краіны, як я разумею, раз далі свой унёсак, а чамусьці другі раз гэты унёсак не даюць, так? А гэта ж мешочак, які выкарыстоўваецца, на якія мэты дакладна мне невядома, бо няма публічных дакументаў, але прынамсі гэты механізм з пункту гледжання, як ён выглядае, мешочак не павялічваецца, выходзіць на тое, а палітвязні прыбываюць. І таксама ёсць, мне здаецца, вельмі, меня, напрыклад, гэта не тое, што турбуе, но ў мяне таксама ўзнікае пытанне наконт таго, колькі яшчэ гуманітарны фонд гатовы як бы працягваць гэтую працу, бо, як я разумею, 2/3 сродкаў ўжо выдаткаваныя, а ў нас яшчэ сколькі палітвязняў знаходзіцца ў вязніцах, і неяк гэтыя сумы, яны не павялічваюцца, калі мы возьмем пад увагу старт гэтага фонду versus сённяшнюю сітуацыю, то грошы зменшыліся, так? І пытанне, што будзе, напрыклад, нават праз выхад наступных 100 асобаў, ці не будзе так, што яны, умоўна кажучы, ўжо выкарыстаюць, там ужо так услоўна, так, усе грошы, якія там ёсць. І у нас можа быць сітуацыя ў тым, што будуць выходзіць наступная 200, наступная 300, так, а будзе проста адказ, а грошаў няма.
і што мы скажам гэтым людзям. Але ведаеце, Зміцер, не толькі ў грошах насамрэч мова, бо ну справядлівасці радзе людзям нават тупо трэба арганізаваць што паесць, калі яны перакрочваюць граніцу, так? Гэта і зубныя шчоткі, гэта пракладкі для жанчын. У іх жа у калоніі нават няма доступу да такіх рэчаў, так? І мне здаецца, што тут яшчэ ёсць выклік. Нават калі ёсць грошы на такія патрэбы, то гэта не пазначае, што гэтыя грошы адпаведна зарганізаваныя. І ну тут ёсць яшчэ шмат чаго палепшаць. І мне здаецца, што тое, што крытыкуюць людзі, гэта добра. Таму што крытыка, гэта, я кажу, заўжды бясплатная экспертыза. У тым сэнсе, што яна падсвечвае тое, чаго няма і што павінна быць зроблена, альбо што трэба ўлічыць. Таму добра, што людзі гэта крытыкуюць. Насамрэч, мне здаецца, што гэта часам таксама пінгуе вельмі добра адказных за некаторыя пытанні ў сектары. Ну вот глядзі, калі ўзяць апошні вось гэты выезд, 38 чалавек, яны прыязджаюць у Вільню, і тут паўстае потым пытанне: а як это так сталася? Почему у вас загадзя не было, не ляжала дзе-нибудь на складзе? Па-першае, там пакункі з туалетнымі прыналежнасцямі для кожнага, пакункі с адзежай неабходнай, потым коробкі з тэлефонамі і ноутбукамі для кожнага. Ну і безумоўна, чаму не было запланавана і распланавана, дзе яны будуць ночыць жыць па першым часе. Ну, такія пытанні задаюцца. І зноўку ў звязку з тым, чаму вы не падрыхтаваліся, дзе вы былі 8 лет, пока бомбілі Донбас у стылі такім вот. А магчыма было падрыхтавацца? Вот так вот, сапраўды, каб потым усе прыехалі, а тут ужо іх сустракаюць: вот табе пакуначак з гэтым, вот табе пакуначак з гэтым, вот табе телефон, а вот табе тут коробачка з Макдональдса, умоўна кажучы. А чаму не? А як арганізоўваюцца, ну, умоўна кажучы, дзіцячыя летнікі? Ці нейкія выезды? Ну, менавіта так і арганізоўваюцца. Толькі гэта, канешне, пытанне, што ну, гэта трэба арганізоўваць людзей, структуру. Гэта магчыма. Нават, ну, ведаеце... Не, ну, слухай, вот табе сёння стала вядома, што... Сёння раніцай стала вядома, што вечарам прыязджае група. І вот дабрачынная там гуманітарная установа, ініцыятыва. Яна рэальна можа там некуды пайсці, узяць неабходную суму грошай, каб усё гэтае закупіць. Ім ужо тады сказалі, колькі людзей будзе, ці вот як гэта павінна працаваць? Не, ну, гэта павінна працаваць так, што, ну, перадусім мы не сёння даведаемся о тым, што палітвязні выходзяць. Тут справядлівасці радзе, як бы крытыкі маюць рацыю, а з другой старонкі самі прадстаўнікі кажуць пра тое, што калі выйдуць людзі, у нас будзе недастаткова рэсурсаў, і то бок яны ведаюць пра тое, што ёсць патрэба ў гэта, і што ёсць практыка як бы масавага таксама выгаду людзей, і што і гэта не адбываецца ні сёння, ні учора і раней. Таму гэта просто трэба сесці і распланаваць, бо, Зміцер, нават я разумею, што цяпер будуць ляпсусы, гэта зразумела, таму што сітуацыя нетыповая, але поінт у тым, што гэта трэба як мага хутчэй паляпшаць, каб такіх ляпсусаў не было. Ну, умоўна кажучы, вось стаіць толпа людзей, так, вось мы бачым на відэо, так, ну чаму ніхто не пойдзе, умоўна кажучы, не купіць там колькі 30 сэндвічаў, ну, альбо 50, ну, застануцца гэтыя сэндвічы, так, ну Бог з німі, так, ну гэта не ёсць нейкія нават такія грошы, якія нельга было б нават арганізаваць тут цяпер, гэта перадусім нават з гэтай усёй толпы, так, кажды няхай скінецца па 10 еўра, і можна, пасольства знаходзіцца ў такім поінце, дзе можна без праблем зарганізаваць менавіта гэтыя сэндвічы, тым больш, што ад граніцы да пасольства гэта даволі, ну, такі шлях, за якім можна спакойна купіць у Вільнюсе нейкія рэчы, так. Тое, што тычыцца нават там нейкіх сродкаў. Ну, мне здаецца, што просто трэба стварыць на гэта структуру. Мусяць з'язджаць такія сродкі, якія будуць лёгка магчымыя да выплат, так, каб быў доступ адпаведнага, напрыклад, працаўніка фонду, які можа пайсці, умоўна кажучы, і дастаць кэш, напрыклад, для таго, каб людзям выдаць яго прам на месцы, так, не ведаю, 100-200 еўра, так, каб у людзей была магчымасць годна, спакойна сабе набыць тое, што ім трэба, так, каб яны не мусілі вось нейкай, не ведаю, працягнутай рукой гэтага прасіць ці чакаць, што ім выдадуць, як казаў Мікола Дзядок, глядзела інтэрв'ю, мыльна-рыльныя прыналежнасці і так далей. Не, гэта супер, гэта класна, што гэта ёсць, але ведаю, што гэта таксама неяк не адбылося ў каардынацыі, бо яны былі ў адным месцы, гэтыя там прыналежнасці, так, а людзі жылі ў іншых месцах і так далей.
вельмі не хацелася просто такой сітуацыі, каб палітвязень яшчэ мусіў, ведаеце, там прасіць на нешта, што павінна быць апрыёры прыгатавана з пункту гледжання нейкіх такіх еўрапейскіх стандартаў жыцця, да якіх мы самі прызвычаіліся, так, што ў нас ёсць магчымасць взяць зубную щётку, што у нас ёсць магчымасць прывесці сябе ў парадак, не ведаю, для жанчын схадзіць к парикмахеру, напрыклад, так, купіць апутак, каб ён меў шнуркі, напрыклад, так, каб гэта не была турэмная роба, альбо каб людзі не мусілі, прынамсі, сидзець у турэмнай робе падчас канферэнцыі, і гэта ўсё выклік, Зміцер. І нават, ну, арганізацыйна, вось мы кажам пра арганізацыйна, вось учора хадзіла моя сяброўка з адным з палітзняволеных у міграцыю, так, і вы ведаеце пра гэту сітуацыю, мы гэта абмяркоўвалі ў чаціку, так, і, ну, вось, з адной старонкі, гэта ж класны ўчынак, добрая ідэя таго, што Байсоў пакрыў госпошліны на менавіта на міграцыйныя выдаткі, каб людзі атрымалі дакументы. Гэта сапраўды патрэбная рэч, бо адкуль у палітзняволенага будзе 160 еўра на тое, каб пакрыць госпошліну, так? А з другого боку, зрабілі не зусім так, як трэба, таму што ў выніку, калі прыйшоў палітзняволены, ну, не падумалі, умоўна кажучы, так, што калі ён прыйшоў да міграцыі, то міграцыі не было магчымасці высветліць, што гэта была аплата за яго. Не ведаю, ці не ўказалі ў назначэнні плацежа гэтага, ці неяк так зрабілі, я не ведаю нават, якія прычыны стаяць, ці, можа, трэба было, каб выдалі на рукі, у міграцыі няма доступу пры прыняцці дакументаў, доступу да банкаўскага рахунку. Ну, як бы, для мяне, як для юрысткі, мне складана гэта зрабіць, бо я вельмі часта раблю такія аплаты, і мне заўжды трэба палажыць гэтую бумагу і указаць ФІО як бы кліента, так, за якога робіцца аплата. І тут хіба што не хапіла, не ведаю, там, можа, воображение, так, ну, няма таксама, я ведаю, што ў Байсолі няма юрыста, можа, калі быў бы юрыст, які дапамагае ў такіх розных там рэчах, можа, падказаў бы, так. Ну, вось, і адкуль вось палітзняволенаму, які стаіць вось, і хоча падаць дакументы, вось адкуль яму ўзяць 160 еўра. Ну, вось гэта трэба ўсё арганізаваць, і каб яно То бок грошы ёсць на гэта, грошы нават пералічылі на гэта, але з-за пэўных там хібаў гэты чалавек не змог іх атрымаць, ну, умоўна кажучы, імі скарыстацца для аплаты дзяржпадатку у міграцыі. Менавіта, так. Ну і трэба хуценька гэта выправляць, так? І гэта не камень у агарод арганізацыі, гэта просто прыклад таго, што трэба сесці і распісаць такія сістэмы каардынат. І гэта базавая менеджерская праца, і я чаму гэта параўнала да арганізацыі там івентаў і так далей, бо гэта па сутнасці арганізацыя квазі такога мерапрыемства па прыёме палітвязняў, так, гэта ўжо іншая праца, ніж проста арганізаваць працу арганізацыі, так, гэта зусім іншыя скілы, і на гэта патрэбны людзі, на гэта патрэбны таксама нейкі спіс людзей, які быў бы гатовы таксама ўпісвацца ў такія сітуацыі і так далей. Ну і, канешне, тут рук будзе заўжды недастаткова. Трэба хуценька проста гэта выпраўляць і старацца ўключаць воображэнне, саветавацца з калегамі. Вось нават ведаю, што нам на днях таксама, бо разумею, што ідзе праца, на днях ведаю, што вось, напрыклад, офіс Святланы Ціхановскай звяртаўся ў лице Леоніда Морозова, напрыклад, з запытам да нас, там, звязаным менавіта там з візамі і так далей. І гэта добрая практыка, каб менавіта хуценька акумуляваць усе ноу-хау, усе ідэі, усе высілкі, грошы, скілы людзей, якія ў нас ёсць, бо гэтага недастаткова. Ну, я бачу па працы маёй арганізацыі, мы проста, ну, у вельмі вялікім наплыве людзей. Мы ўсё яшчэ стараемся захоўваць наш фармат так званай хуткай дапамогі. Мы заўжды казалі, што мы як хуткая, мы латаем тыя дзіркі, якія ёсць у сістэмнай працы, так? І мы ўсё яшчэ адказваем у рэжыме лайв, так? Нам не трэба запісвацца на кансультацыі, але скажу шчыра, што час разгляду справы ён падаўжаецца, і, канешне, у мяне, ну, таксама людзі, якія ў мяне на першай лініі фронту, яны вельмі стомленыя таксама, і не бачыцца мне перспектывы, каб менавіта гэта змяншалася, і гэта толькі будзе павялічвацца, судзя па таму, што мы бачым, назіраем.
Так, у нас на жаль не так шмат часу. Апошняе пытанне у мяне да цябе будзе. Да, прыйшоў з Вячеслав Жукаў у нас у каментары, гэта прадстаўнік краіны для жыцця. Вячеслав, я б не называў Ганну ўсё ж таки непрофільным экспертам, тому что ўсё ж таки яна прадстаўляе таксама ініцыятыву партызанка і как бы профільнасцю адпаведнай володая. Потому как непосредственно я участвовал в организации этой помощи, слышу вещи, не соответствующие действительности. Ну, сапраўды, Вячеслав, мы будем яшчэ до гэтай темы вяртацца. Не зараз мы не будем ее працягваць, закранаць, але справа ў тым, что ад розных людзей мы розную реакцию атрымліваем. Скажем, дядок Мікола рассказываў, что ўсё было на вышэйшым узроўні, атрымаў усё, і нават можа, як ён сказаў, больш чым патрэбна. Нехта кажа пра пэўныя хібы недаатрымання. Вось сітуацыя, з якой сутыкнуўся, не будем называць імя, але палітвязень, які не далі, як калі учора ці заўчора хадзіў у міграцыю, і вот была сітуацыя з гэтай немагчымасцю скарыстацца аплатай пераведзенай ужо байсолам. Такія хібы ёсць, іх трэба вырашаць, а не разбірацца, хто профільны, хто не профільны. Ганна, сітуацыя, наколькі ты, сыходзячы з гэтых дублінскіх пагадненняў, ўсяго астатняга, верыш у тое, што вось гэта, як сказалі нам, палітычнае рашэнне, што тыя, каго вывозяць у Літву, змогуць пераязджаць у Польшчу, да прыкладу, яно ажыццявіма? Я ўсё ж таки дам адвоцам свой каментар калезе з сектару. Вось гэта якраз таки мой поінт у тым. Вось навошта мы цяпер мераемся, не буду казаць чым, хто больш профільны, не менш профільны, я не буду, і я нават пачала мэтанакіравана свой эфір з таго, што трэба аб'ядноўваць высілкі, ёсць крытыка, трэба збіраць гэтыя рэчы і як мага хутчэй папраўляць сістэму. І я не пагаджаюся, што гэта добры поінт. Мы, напрыклад, у маёй арганізацыі мы прытрымліваемся таго, што мы ніколі не кажам, што мы найлепшыя, ці мы больш прафесійныя, ці менш прафесійныя. Мы паважаем працу і не абясцэньваем працу таксама іншых ініцыятываў. І, напэўна, мы цэнім тую працу, якую робяць нашыя калегі. Вось менавіта як таксама калега з СДЖ, і яны робяць патрэбную працу. І поінт у тым, што трэба проста ісці да паляпшэння яе. Мы ніколі не будзем так казаць, хто больш профільны ці менш профільны. І цяпер вяртаючыся да вашага пытання па Дубліну. Ну і вось тут у нас супер выклік. І я бачу, што ўжо таксама мае прадстаўніцы, якія былі менавіта прынамсі вось на гэтай сустрэчы, якая была ў Варшаве, вельмі падкрэслівалі вось гэты дублінскі рэгламент, і гэта сапраўды будзе выклік. Бачу, што ўжо пачалася нейкая праца варушняк па ім. Я Зміцер магу сказаць тое, што ну я ж казала, колькі эфіраў я казала, ўжо больш за год трублю па гэтым дублінскім рэгламенце. Ну гэта сапраўды з пункту гледжання еўрапейскай сістэмы, ну тут все выглядае вельмі дрэнна, таму што як бы ўжо сам в'езд у Літву аўтаматычна, нават калі няма візы, ён аўтаматычна чыніць як бы Літву абавязанай краінай. Другі поінт у тым, што пагранічнікі літоўскія выдаюць на мяжы так званую такую экспрэсовую візу, такі інструмент таксама ёсць у Польшчы, выдаваўся ў 2020 годзе вельмі актыўна. І гэта віза таксама робіць Літву абавязанай краінай. А тое, што тычыцца магчымасцей, ну, напрыклад, вось пераезду ў Польшчу, то вось наяўнасць гэтай візы альбо зробленай па ёй гуманітарным ВНЖ, а часам людзям трэба зрабіць гэты гуманітарны ВНЖ, бо калі ў іх няма пашпарту, то па літоўскім законам, якія мне прынамсі неяк там вядомы, я, канешне, не эксперт у літоўскім заканадаўстве, тут буду казаць шчыра, то трэба мець наяўнасць літоўскага ВНЖ. І людзі такім чынам прывязваюцца з пункту гледжання сваіх дакументаў да Літвы. А трэба ж памятаць, што іх ёсць браць, сёстры ў Польшчы, напрыклад, так, ці жонкі ў Партугаліі, але не на міжнароднай ахове, так, што важна, так, і гэта важны як бы элемент. І дублінскі рэгламент зусім не прадугледжвае гэтых сцэнароў, і тады мы ідзем, шукаем ратунку, як я гэта кажу, у найчасцей у 17 статці, якая кажа пра гуманітарныя сямейныя прычыны, але праблема ў тым, што калі мы нават кажам пра нейкія там часткі гэтага дублінскага рэгламенту ці там у папярэдніх статьях, то ён найчасцей гэты рэгламент абмяжоўваецца толькі да членаў сям'і. То бок, напрыклад, калі не ў законным браке людзі, найчасцей некаторыя краіны не прызнаюць гражданскі брак, так,
Калі гэта браці і сёстры, і гэта канкрэтныя кейсы. Вось у мяне на руках цяпер 5 кейсаў палітвязняў іх чальцоў сям'і. Гэта палітвязень, які мае брата, таксама ўсю сям'ю, якая ім сапраўды займаецца, трошчыцца. Я гэта ведаю, таму што яго брат непасрэдна каардынуе ўсе юрыдычныя пытанні. Так? Ён сапраўды ім займаецца, яны жывуць разам. Направление по Дубліну. Так? Гэта таксама палітвязанка, якая мае дачку грамадзянку Польшчы. Гэта таксама не працуе па дублінскім рэгламенце. Гэта таксама кейс жанчыны, якая на сённяшні момант знаходзіцца ў вельмі дрэнным становішчы. І гэта я неяк там не хачу неяк так падкрэсліць і не фантазую. Яна сапраўды ледзь часам фармулюе думкі, яна просіць ёй нагадваць, яна прымае медычныя сродкі таксама, і гэты кейс мяне вельмі хвалюе. Ганна, калі карацей, то есть вот ўсё ж таки праблема з тым, што можна будзе вырашыць неяк абысці гэты дублінскі пагадненне, гэта то яно сумнеўнае пакуль што. Так, тут ёсць толькі я бачу тут сістэмна две магчымасці. Першае, гэта трэба ляббаваць і непасрэдна з краінамі, і гэта такая адвакацыйная палітычна-юрыдычная праца, таму што трэба разумець, як дзейнічае гэты рэгламент, на што даваць упор, і таксама якія ёсць ужо тыя рэчы, па сутнасці, якія мы пішам у апеляцыях, так, на што спасылаемся, што гэта ўсё ж такі нелагічна, але давайце ўжо на вышэйшым узроўні даводзімся, што гэтыя людзі будуць як бы прыняты гэтай краінай. Гэта першы сцэнар, ён найлепшы. Чаму? Таму што ён хіба што забяспечвае магчымасць генеральна даць гэтую магчымасць палітвязням. Другі горшы сцэнар – гэта працаваць над правапрымянительнай практыкай таксама з пункту гледжання лоббі, таксама з пункту гледжання даношання некаторых кейсаў. Я ведаю, што, напрыклад, у выніку працы менавіта у рабочай групе, якую узначальвае Павел Латушка, удалося некаторым беларусам таксама памінуць гэты Дублін, нягледзячы на тое, што ўсё выглядала так, што ён будзе. Я ведаю, што таксама, калі людзі звяртаюцца да партызанкі, бо мы з гэтым уже працуем 1,5 гады, некаторым гэта таксама удаецца абыходзіць, але не ўсім. І вось палітвязні, на маю думку, цяпер у супер уразлівай групе, бо Зміцер, нават журналіст Белсата, калі ён заходзіць і з'язджае ў Літву, калі ў яго няма ні грамадзянства польскага, ні карты паляка, а ён проста хоча падоўжыць працу, быць у асяроддзі сваіх калег, ён гэтага не можа зрабіць. Так, да. На жаль, Ганна, трэба завяршаць нашу размову. Я разумею, да, што найлепш все ж таки заявілі пра нейкую там палітычную дамоўленасць на гэтую тэму, наколькі яна сапраўды палітычная і дамоўленасць і рэальная. Мы гэтую тэму будзем яшчэ абмяркоўваць, таму што сапраўды вельмі важна. Я размаўляў з пэўнымі палітвязнямі, якія ўжо мне сёння кажуць, з этой вызваленай групы пра сваё жаданне не заставацца ў Літве, пераехаць менавіта ў Польшчу, больш шмат што менавіта з гэтай краіны звязвае, там і сям'я, і карані, і праца, і гэтак далей. Будзем сачыць за гэтай сітуацыяй. На жаль, трэба развітвацца на сёння. Я нагадаю, што з намі ў эфіры была юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Маціеўская. Спадзяюся, праз пэўны час мы сустрэнемся зноў і, можа быць, у нашым звычайным трайным фармаце з Марыяй Колесавай-Гудзілінай. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.